Напрыканцы года гартаем календары, узгадваем самыя запамінальныя падзеі 2017, пра якія мы расказвалі і паказвалі ў нашых выпусках навін. Сваю карціну адыходзячага года склала наш карэспандэнт Юлія Устінова. У навінах рэгіёну ў 2017 мы разам адзначалі наваселле. Адкрывалі сучасны спорткомплекс ва ўшачах, новы дзіцячы садок у Глыбокім, адноўлены аўтавакзал у Полацку. Урачыста святкавалі 500годдзе беларускага кнігадрукавання і дзень беларускага пісьменства ў самым старажытным горадзе Беларусі. Пазнаёміліся з цікавымі, таленавітымі, неабыякавымі людзьмі, прафесіяналамі ў розных галінах. Разам разбіраліся са скаргамі і рабілі добрыя справы. Узгадаем кадры, якімі запомніўся год, адыходзячы ў гісторыю. Новы 2017 сустрэлі ў новым доме. Па вуліцы Віцебскай у гарадскім пасёлку Ушачы 40 сем'яў атрымалі ключы ад кватэр. Сярод навасёлаў толькі тыя, каму квадратныя метры былі асабліва неабходныя. Палова з іх шматдзетныя сем'і. И что самое приятное, хотелось бы сегодня отметить, мы просчитали по жильцам, что вот в этом небольшом домике будет проживать порядка 97 детей. То есть постоянно вот эти вот детские голоса действительно будут каждый раз звенеть, наполняя этот дом смехом и веселыми играми. У кастрычніку пад вокнамі новага жылога дома ва Ўшачах адкрылі сучасны фок плошчай амаль 6000 квадратных метраў. Фізкультурна-аздараўленчы комплекс юнацтва – праект для ўшачаў унікальны. Падобнага аздараўленчага фізкультурнага турыстычнага комплексу пакуль няма ні ў адным раёне вобласці. Для прыхільнікаў здаровага ладу жыцця адчынілі дзверы прасторныя залы для барацьбы, шэйпінгу, заняткаў гульнявымі відамі спорту, скаладром, трэнажорная зала і басейн па міжнародных стандартах. У фізкультурна-аздараўленчым комплексе можна займацца тэнісам, абсталяваны дзіцячы пакой і канферэнц-зала на 60 месцаў, утульнае кафе і интернат на 18 человек для гостей-спортсменов. Это еще раз подчеркивает то внимание, которое уделяется со стороны руководства Республики Беларусь вопросам развития спорта, туризма, спортивного туризма. И, конечно же, в первую очередь, то внимание, которое уделяется жителям сельских населенных пунктов, тем людям, которые работают на земле. Чтобы люди не шли за здоровьем в больницу, а приходили в этот спортивный комплекс. Ведь что такое спорт? Мы у ребенка формируем изначально те качества, которые потом в жизни пригодятся. Это сила воли, это мужество, это терпение, это возможность добиваться своей намеченной цели. Как без этих качеств в жизни? Дзіцяча-юнацкая спартыўная школа атрымала тут сучасную вучэбна-трэніровачную базу, і трэнеры ўжо фарміруюць каманду будучых чэмпіёнаў. А ў маленькіх глыбачан рэкорды яшчэ наперадзе. Для ўсіх дзяцей новага мікрараёна паўночны сёлета ўзведзены сучасны дзіцячы садок. Створана 60 працоўных месцаў. Светлае свята Вялікадня прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко сустрэў у храме Праабражэння Гасподняга ў горадзе Барань Аршанскага раёна. Кіраўнік дзяржавы пагутарыў з мясцовымі жыхарамі і паведаміў пра перспектывы развіцця Аршанскага раёна. Кіраўнік дзяржавы падкрэсліў, што ёсць перспектыва для развіцця малых населеных пунктаў у Аршанскім раёне і самой Оршы. Размова ідзе як пра вытворчы сектар, прыцягненне інвестыцый, так і пра будаўніцтва жылля, транспартную інфраструктуру. У ліпені кіраўнік дзяржавы наведаў Аршанскі раён і пасёлак Копысь. Кіраўнік дзяржавы абазначыў канцэпцыю развіцця Беларусі і стварэння ў пасёлках і вёсках якасных умоў для жыцця. Госці з 20 краін, сотня акрэдытаваных журналістаў і святочная пляцоўка працягласцю ў 10 кіламетраў. Святкаванне ў самым старажытным горадзе Беларусі 2 верасня адкрыла ўрачыстае тэатралізаванае шэсце, прысвечанае 1155годдзю горада Полацка, 500годдзю беларускага кнігадрукавання і дню беларускага пісьменства. На 3 вераснёўскія дні Полацк стаў маштабнай культурна-асветніцкай пляцоўкай, прэзентацыі, выставы, навукова-практычнай канферэнцыі. Прыхільнікаў славеснай творчасці захапіў калейдаскоп розных літаратурных праектаў, фестываль кнігі і прэсы. Палачане добра і плённа папрацавалі, падрыхтаваліся да свята. Рамонтныя работы закранулі больш за 350 аб'ектаў, добраўпарадкаваны вуліцы і скверы. Новы выгляд набыў полацкі аўтавакзал. Сучасныя матэрыялы і канструкцыі, электронны манітор, Wi-Fi робяць знаходжанне на полацкім вакзале бяспечным, зручным, камфортным. А ў Віцебску ўлетку яшчэ на адзін арт-аб'ект стала болей. Лаўка-сядзейка з ідэйкай з'явілася ў горадзе мастакоў.
На 256 незалежных драўляных дэталях 3 арыгінальныя карціны віцебскіх мастакоў, якія можна круціць, як пажадаеш. Загадаць жаданне залатой рыбцы дакрануцца да барады Хатабыча. Такая магчымасць з'явілася ў віцяблян падчас святкавання 1043-го дня нараджэння горада. Бронзавую скульптуру Хатабыча адкрылі на вуліцы Пушкіна. Аўтар аднайменнай кнігі Лазар Лагін «Наш зямляк». Постаць казачнага Хатабыча увасобіў скульптар Сергей Сотнікаў. Побач з Хатабычам на беразе Віцьбы ўсталявалі скульптуру работы Івана Казака. Залатая рыбка выконвае жаданні. Желаем нашему городу развития и процветания. У нас есть кем и чем гордиться. Это наши люди, витебчане, которые создают уют и развивают наш город. З кожным годам наш старажытны Віцебск становіцца ўсё больш утульным і прыгожым для сваіх жыхароў і шматлікіх гасцей, як і ўся наша Віцебшчына, край блакітных азёр і працавітых людзей. Юлія Устінова, Дмітрый Котаў, Леонид Табола, Кирилл Кайсберг, Александр Прыстаўка, Ушацкі, Глыбоцкі, Аршанскі, Полацкі раёны, Віцебск. Навіны 2017.